Хвала Христу, поважаемые телеглядачи, дорогие братья и сестры, это программа, телепрограмма «Радость Евангелия». И сегодня с вами буду я, ксёнц Марек Заневский, викарий парафии Узвижения Крыжа Святого у Лиди. Сегодня мы переживаем 33-ю звычайную неделю в костёле. И литургия слова на сегодняшнюю неделю подает наступный урывок из Евангелия по воле Марка. У той час Иисус сказал своим вучням, у тыя дни после того утиску затьмится солнце, и месяц не даст светла своего, и зорки будут падать с неба, и силы небесные похиснутся. Тады убачать Сына Человечего, який будет исти на облаках с великой силой и у славе. И он пошле тады анелов своих и избере выбранных своих от четырех ветров, от краю земли до краю неба. Вучыцеся на прыкладзе смакоўніцы. Калі галінка яе становіцца ўжо мяккай і распускае лісце, ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што адбываецца гэта, ведаеце, што блізка ён пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не мяне, пакаленне гэтае, пакуль не адбудзецца ўсё гэта, неба і зямля прамінуць, а словы мае не прамінуць. А пра дзень той або гадзіну ніхто не ведае, ні анёлы ў небе, ні сын, а толькі айцец. У тыя дні пасля таго ўціску затьміцца сонца і месяц не дасць святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца. Дарагія браты і сёстры, набліжаецца ўжо канец літургічнага года, і гэта ў сваю чаргу адлюстроўваецца ў Божым Слове багатай апакаліптычнай тэмай. Марк Евангеліст запісаў некалькі словаў Ісуса Хрыста, якія датычаць канцу света. Вобразы, якія пералічвае Ісус, будуць свайго роду арыенцірам, тым, што будзе папярэднічаць парузі, гэта значыць другому прыйсцю Хрыста. Тема конца света у кожны час была интригующей и заўсёды цікавіла людей. А зрэшты, такая яна и зараз. Усё ж таки глобальный лёс свету не покидае абыякавым человека, які ў ім живе. Часткова зацікаўленасць феноменам конца свету выклікана вельмі яскравымі і маляўнічымі вобразамі, існуючымі ў Святым Пісанні. Ад пэўных з'яваў ды катаклізмаў проста стыне кроў у жылах. На гэтую тэму нават узнік асобны жанр у літаратуры – апакаліптычны, а таксама характарыстычная іканаграфія ў касцёле. Адначасова з біблійнай апакаліптыкай пачалі з'яўляцца псеўдапрароцтвы, якія паведамлялі канкрэтную дату канцу света, або вялікая колькасць сектаў такога ж жанру. А колькі кінастужак знята на апакаліптычную або постапакаліптычную тэму? Можа, яны недакладна выражаюць праўду, якая змяшчаецца ў Святым Пісанні, але паведамляюць аб канкрэтнай рэчаіснасці, якая чакае чалавека. Калі казаць пра псеўдапрароцтвы, якія існуюць па сённяшні дзень, то для веруючага хрысціяніна такія прароцтвы з'яўляюцца не больш, чым хлуснёй або шарлатанствам. Бо шмат хто з іх спрабаваў прадказаць дату ў канцу света і 100 гадоў таму і больш, аднак мы з вамі перажылі ўжо не адзін паводле іх канец свету. Мае дарагія, Святое Пісанне паведамляе нам сам факт канца света, а не яго дату, калі ён будзе. Аднак не на гэтым сёння я хачу засяродзіцца. Сёння хачу з вамі паразважаць над мэтай гэтых крыху жахлівых апакаліптычных вобразаў, якія мы з вамі бачым у Евангеллі. Дазвольце яшчэ раз узгадаць словы Ісуса з сённяшняга Евангелля. У тыя дні пасля таго ўціску затьміцца сонца і месяц не дасць святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца.
тады убачаць сына чалавечага, які будзе ісці на аблоках з вялікай сілай і ў славе. Перадусім праз апісанне гэтых з'яваў Езус Хрыстус не жадае нас напалохаць, а таксама не вызначае дату канцу света. А пра дзень той або гадзіну ніхто не ведае, ні анёлы ў небе, ні сын, а толькі айцец. І самае важнае тое, што наш Збаўца пажадаў перадаць нам важную праўду, якая датычыць нашага збаўлення і таго, як нам трэба сябе паводзіць, каб належным чынам быць падрыхтаванымі да гэтай сустрэчы з Богам. Яна і вырашыць у індывідуальным парадку лёс кожнага з нас. Калі гэта настане, не так важна, бо заўсёды трэба быць чуйным і падрыхтаваным. Інакш кажучы, жыць і паводзіць сябе, як належыць веруючаму хрысціяніну. Езус нас заахвочае да гэтай падрыхтоўкі. Чувайце ўвесь час і маліцеся, каб вы маглі стаць перад сынам чалавечым. Безумоўна, для кожнага з нас момант сустрэчы з Богам будзе адыход у вечнасць, значыць, момант нашай смерці. Але, мае дарагія, Бог не хоча, каб мы ведалі гэты момант загадзя. Гэта таямніца, якая ў пэўным сэнсе належыць да чалавечай натуры і належыць да такой ступені, што нават Сын Божы, які стаў чалавекам і прыняў чалавечую натуру, таксама не мае моцы аб'явіць гэтага людзям. Аднак нікому з нас не трэба па гэтай прычыне хвалявацца. Праз святло натуральнага розуму мы здольныя зрабіць пэўную выснову, якая датычыць чалавечага жыцця, смерці і збаўлення. А там, дзе наш розум не ў стане ўвайсці ў глыбіню таямніцы чалавечага быцця, там на дапамогу прыходзіць Божае аб'яўленне. Бог сам адкрывае чалавеку не ўсё, але неабходную частку, тое, што лічыць патрэбным для нас. Дарэчы, калі глянуць шырэй, то перад намі ўсё адкрыта, самае галоўнае і актуальнае. Перад намі адкрытае збаўленне, а дробязі няхай нас не цікавяць. Яны нас насамрэч не настолькі з'яўляюцца для нас істотнымі. Калі даследаваць прыроду, усе з'явы, звязаныя з ёю, калі паназіраць над парадкам на зямлі ці ў космасе, калі вывучаць праблематыку развіцця грамадстваў, гісторыю народаў, калі паглыбіць свае веды ў галінах псіхалогіі, сацыялогіі, этыкі і гэтак далей, то мне здаецца, гэтага дастаткова, нават аж занадта, каб жыць на зямлі з сэнсам і шчасліва. І зусім не абавязкова быць такім, як Платон, Сакрат ці Арыстоцель. Галоўнае – быць добрым і сумленным чалавекам, каб прызнаць мудрасць. Ведаю, немала пажылых людзей, нават пісьменных, якія жыццёвай мудрасці не горшыя за інтэлігентаў сярэдняга пакалення з вышэйшымі адукацыямі. Уся справа ў тым, што сучасны чалавек не хоча вучыцца на чужых памылках, ён лічыць сябе самым разумным. Таму няхай у яго вучацца іншыя, якія ў сваю чаргу падтрымліваюцца той жа жыццёвай пазіцыі. Магчыма, таму так шмат несправядлівасці ў свеце, а шмат чаго можна было б і пазбегнуць, калі б чалавек больш прыслухоўваўся да свайго сумлення і імкнуўся шукаць праўды ў сваім жыцці. Гэтаму нас сёння вучыць Хрыстус, каб кожны з нас імкнуўся адкрываць праўду і дабро, імкнуўся жыць сумленна паводле адвечнай праўды, устаноўленым самім Богам. Дарагія браты і сёстры, нам з вамі трэба трываць няспынна ў пошуках праўды і дабра, быць у пошуках жыццёвай мудрасці, але і гэтага яшчэ замала. Трэба не толькі шукаць, але і дапасоўваць сваё жыццё да прынцыпаў Хрыстовага Евангелля. А гэта, як паказвае практыка, ужо значна цяжэй. Тэарэтычна мы, здаецца, і шмат чаго ведаем, але чамусьці не заўсёды жывем паводле ўсіх нашых тэарэтычных ведаў. І, як бачым, праблема заключаецца не столькі ў няведанні, колькі ў недахопе жадання. Магчыма, карысна для кожнага з нас было б прытрымлівацца такога правіла. Перад тым, як я пачну тэарэтычна пазнаваць нейкую жыццёвую мудрасць,
Лепш паспрабаваць рэалізаваць у сваім жыцці тое, што я ўжо ведаю. І толькі тады, калі мудрасць практычна прымяняецца ў жыцці, яна па-сапраўднаму мудрасць. Бо мудрасць тэарэтычная – гэта як рэцэпт шыкоўнага пірага. І, як ведаем, нельга выпіць кавы з кавалачкам смачнага рэцэпту. Таму няхай нас сёння не палохаюць словы з Евангелля, якія прадвяшчаюць канец свету. Лепш давайце задумаемся, ці выкарысталі мы ўсе магчымыя сродкі, каб імкнуцца спазнаваць мудрасць і жыць ёй кожны дзень. Ці не зрабілі мы сёння нейкую памылку і што рабіць, каб не паўтарыць яе заўтра. Вялікі дзякуй усім. Хвала Хрысту.